Доброго дня. З нами сьогодні на зв'язку пан Олесь Толстика. Він у нас громадський діяч, політик, кандидат у депутати білоруського парламенту, ну і опозиціонер. Пане Олесь, скажіть, будь ласка, ось 25 березня був День волі в Білорусі. Що він значить для білорусів? Ведаеце што, ён значыць для беларусаў? Гэта з тых дзён адзінае, што ён і будзе значыць і для беларусаў, і для ўсіх еўрапейцаў, што гэта той дзён, на ўзроўні якога адзначаўся Радзянскі Саюз, як вызваленне Радзянскага Саюза ад фашыстоўскіх захопнікаў. А сёння гэта найбольшы моцна сімвалічна, каб беларусы і суседзі з усходу, з захаду, з поўдня разумелі, што дзень незалежнасці ў кожнай краіне гэта вызваленне не толькі і стварэнне не толькі дзяржавы, а гэта вызваленне і вольнасць усяго народу ад прысутнасці любой улады, дыктатурскай, фашыстоўскай на тэрыторыі гэтай краіны, бо гэта свята народу, а не адныя асобы. Ось што гэта значыць. Гэта, ну, каб зразумелі пакалення Радзянскага Саюзу. Гэта як дзень 9 мая, як они привыклі адмічаць, бо на той час усе сродкі масавай інфармацыі казалі толькі дзень перамогі, дзень перамогі, дзень перамогі. Яны ніколі не казалі, што ёсць яшчэ дзень незалежнасці, што ёсць дзень волі, што ёсць чарнобыльскі шлях, што ёсць дзень, калі трэба ісці на могілкі, на курапаты, дзе ёсць ахвяры халакосту і гэтак далей. Мы ўвесь час чулі дзень перамогі, а зараз мы павінны чуць дзень волі. Я магу пашырыць яшчэ больш бліжэй, што такое павінна быць для еўрапейцаў, гэта павінна быць салідарнасць тых народаў, якія адчуваюць сябе незалежнымі, вольнымі, абмежаванымі усякімі кантрактамі, саюзнымі дзяржавамі і гэтак далей, што калі, напрыклад, у Беларусі адзначаецца дзень волі, святкуюць усе суседзі, усе еўрапейцы, усе, якія падтрымліваюць дэмакратычныя чалавечыя каштоўнасці, правы чалавека. У Литве день воли, святкуем побачы все с литовцами, подтримливаем их на день воли. В Украине есть день воли, значит, Беларусь долучается до агульного свята. А там нехай Грузия долучается, Джорджия долучается и так далее. Вот еще повинен быть сенс дня воли, повинен быть сусветного масштаба. Так, добре. С днем воли зрозуміло. Тепер поговоримо Кастусь-Каліновський. То є Кастусь-Каліновський для білорусів, для литовців. От, що це за фігура? Ну, Кастусь-Каліновський це моцная особа, молодая, розумная. Це еліта громадства на той час. Ми можемо згадати, це ж 1863 год. Так. 64-м він був закатований. Це больш за 100 годзе прайшло, але гэта была якраз тая эліта, якая падняла паўстанне. Гэта нібыта прыклад для Украіны, вось гэта тая моладзь у 14-м годзе, якая проста сабралася ў парку, так? Якую пачалі збіваць і катаваць. Гэта было паўстанне проти Расійскай імперіі, так? Так, так, так. Ось гэта да, мы паўсталі, мы параўналі крышачку, толькі самым дробным маленькім прыкладам. Што такое Российская империя, что такое кавалочек незалежной вольной Украины, как связать это у думку, кто ж такие Кастусь-Каліновський. Это тая молодь, это та самая разумная частка насельництва того часу. Это та элита, якая разумела, что коли вы змагаетесь только за килбасу и за хлеб, и думаете только этом, то воли у вас николи не будет. И килбасы в этом разе николи не будет. Тому треба змагатися до апошнього. Алло, алло. Так, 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 я вас чую. Так, добре. Тепер... Тому для білорусів, для літовців. Ну, і поляків. Це був приклад у цієї асоції. І ви зрозумієте, що тут така асоціація не тільки, що Кастусь-Каліновський. Побач з ним похований на могилках, росах у Литві. Його не поплечники, там так само і студенти, і святари,
і медики, і представники культури і мистецтва тої Литви великої. Це було приклад того, що велика російська імперія знищала не тільки особу, вона знищала культуру гэтай, ось гэтых людзей, гэта мастацтва, ось гэту адукацыю вышэйшую, гэты розум. Ось у чым праява той расійскай імперыі, а не толькі асобы там Каліноўска. Добре, добре. Так, ось недавно, десь тиждень тому, Україну відвідав з офіційним візитом президент Литви пан Навседа. Як ви оцінюєте цей візит в Україну? А крышечку предысторию скажу, что нам вельми приемно, что пан президент Великой Литвы от имя великого народу звертался с віншуваннями до этого часу белорусов в Литве и до белорусского народу. Конечно, на всех подставинах он зараз не может потрапить в Республику Беларусь, потому что мы с вами разумеем, что там отбываются захопы людей. Тероризм супроть людей, катаванні, не звертаючи ні на професійні якості, ні на займаємо посади, не будь ти гэта хірург, не будь ти доктор, ратуючи людей. Просто тому пан президент Навседа вирішив все ж таки підтримати сусідку білорусів, гэта велику Україну, слава Україні. І великий гонор, що одна з найперших країн у моїм таким історичним уявленні – це Україна. Візит – вельми добрий візит, потрібний обидвим країнам, бо пан Навседа може поділитися своїми прикладами. Я тут уже знаходжуся більше за 4 місяці, бо до цього я знаходжусь тут, ну, день, два, три, чотири. І я можу порівняти ті роки, там, 5 років, 7 років назад, 4 роки назад, що Навседу ад імя свайго народу і ад імя сябе прыватна можна падзяліцца з украінцамі, што трэба не толькі падпісваць асацыяцыі еўрапейскія, а трэба ўжо пачынаць жыць па-еўрапейску, не супраць сябе, даже украінскім народзе. Я разумею, што ў вас зараз ідзе вайна супраць расійскай імперіі, что Крым захоплены российскими оккупантами. Я ведаю, что великому украинскому народу зараз тяжко. Тому с политичного боку гледжання господин Навседа и от своей краины, и краины, как представник великого европейского звязу, подтримливая вас, что яны с вашей сябры и коллеги. Яна нагадывая вам, что есть іншие шляхи развития, и что европейский шлях развития для украинцев это и приватный бизнес, это малый бизнес, это можливость неподатковыми проверять деятельность людей особо, а давать развиваться, как люди зарабляли и укладали в огульный бюджет узбудования Литвы. Простыми словами я вам могу сказать, нас мне довелось уже тут поездить в разные боки, и я бачу, как 4 года тут развивалась краина, и я зараз скажу, хай даже усе чують, яны настолько прыгожа, багата, яны настолькі эканамічна багатыя, яны выкарыстоўваюць усе найноўшыя тэхналогіі, што з вялікім гонарам можна ім зайздросціць, як нашым суседзям. Я ўпэўнены, што Украіна таксама развіваецца, таксама ўжо пачала выкарыстоўваць еўрапейскія найноўшыя распрацоўкі і тэхналогіі. Але мае сябры і калегі, якія зараз знаходзяцца ў Украіне, якіх падтрымлівае ўкраінскі ўрад, міністр замежных справ, вялікі дзякуй яму, які кажуць увесь час пра Беларусь, які падтрымлівае тых беларусаў, но мы валодаем інфармацыяй, што трэба рухацца, не спыняйцеся, рухайцеся з прыкладамі на прыватны бізнес, на развіццё сваёй краіны. Па-першае, дайце развівацца людзям, яны дазвольце ім развівацца, не спыняйце. З пункту гледжання, калі абмяркоўвалісь пытанні палітычнага характару, вы суседзі, вам давяраюць, вы моцная вялікая дзяржава, у вас ужо адна з найсучаснейшых армій, падрыхтаванае войска ў свеце,
вас поважають, але ви розумієте, що не за те, що ви військовий моц, вас повинні поважати, а за те, що ви повинні бути не асоціованими країною, долучатися до Євросоюзу чи ні, а просто жити як європейці. У волі, у свободі, щоб перестали забивати на ваших вулицях громадських активістів, наприклад, Олександра Музичка, так, з Рівна, які, ну, а як мог чоловік оборонитися зброї на той час, але я лічу, це справжній патріот України. Перестали забивати Павла Шарамета, це білоруського політика, експерта на вулицях Києва. Ну, тому що, коли ви досвідчена країна, досвідчена во всіх напрямках і можете користатися юриспруденцією, то розібратися у справі загинулих і Олександра Музичка, і Павла Шарамета, я лічу, що це можна і треба. І як наймага хучей, це будуть тільки плюси і для українського народу в першу чергу. Бо президенти приходять і заходять. Могуть подобатися, можуть не подобатися. Але вони заходять, а український народ застається, і пам'ять. Треба було це українському народу. Ось це правда. І про забитих, про вибухи. Вона застанеться з українським народом. Це, що тичиться ось моці вашої країни. Я вже перелічив. Ви моцна держава з боку найсучасніше військової війська на цій великій просторі. Ви найвелике військо, коли ми не будемо лічити союз натовських військ. Ми, коли ми будемо брати тільки кількість і лічби, хто удільничає у списах, у родах війська. Потім, ви вольні, свободні люди, ви брати для Великої Литви. З вами можна розмовляти, відомо, ви вже дипломати. З вами пригоже розмовляти, це приклад того, що ви, окромо того, що можете тримати зброю в руках, можете боронити свою землю, ви ще й дипломат. І пригожі чудові люди. Це підкреслив пан Науседа, коли він сказав, що треба їхати в цю країну, бо вона цивільна, дипломатична, дуже моцна, і це все ж таки сусіди і брати. Це колись для громадства треба, ну, ось такий посил. Ну, що я ще там обмірковувалось у вас? Звісно, він вельми насторожений тим і розуміє, що наступний год для України. Це так само складаний год, бо підписано шмат документів і президентом вашої країни, що ви ще відчуваєте захист з боку Російської імперії, що це мародери і що вони можуть напасти на Україну. І тут треба думати, як боронити не тільки ваш бок, а потім, бо це може зараза розповсюдитися і на Литву, і на Естонію, і на Латвію, і на Білорусь. Ну, скажем так, наші штаби... Ми бачили приклади Абхазії, Грузії. Так. Звісно, ми впевнені в цьому, тому ми сподіваємося і віримо. Генштаб. І тому пан Науседа, може бути, підказав, що на... Штаб, що? Український генштаб робить, ну, скажімо так, залучає добровольців на Донбас, з тих, хто воював раніше, досвідчених воїнів. Ось. Це така, ну, свіжа інформація є, що ось на березень туди підуть свіжі люди. Кількість я не скажу, бо, ну, це військова таємниця, але да, там будуть люди. Ну, я розумію, але хочу вас попередити в тим разі, що ви ж повинні відчувати, що є у вас ще по сусідству Білорусь, яка є у союзі з Росією, якоїсь. Треба настоювати на політичному питанні скасування Білоруссю ось гэта союзної державної домови, бо не може бути ніякої союзної держави, бо гэта порушує конституції, сусвітне законодавство. От, каб українці розуміли, що, ну, глядіть ще на гэтый бок, на бок Лукашенки. Більше може бути, ну, присутність його. Але Науседа, коли кажемо по весіду, він підказав, як вони чальці НАТО, блоку НАТО, що вони готові передати ось тим подарункам дронам по знищенню, ну, обсталювання по знищенню дронів, що НАТО готові з вами співпрацьовувати і поділитися з вами самими сучасними військовими напрацьовками, щоб ви були більш уповнені, більш мацніші. Ну, і це добре, що НАТО вас підтримує у блоку, що як братов. Да.
Україні треба безпілотники, при тому, що треба бойові безпілотники, які збивали б ті безпілотники, які, ну, штурмові безпілотники, грубо кажучи. Це вже, ну, наступна щабель розвитку військового мистецтва. Добре, давайте вернемося до 20-го року, в серпні, коли були так звані вибори президента Білорусі. І, ну як, у всіх соцопитуваннях виграла пані Цікановська, але пан Лукашенко намалював собі скільки там, 80%, і тоді це збурило білоруський народ. От, що ви можете сказати, чи правильно діяла пані Тихановська в час тих акцій протесту, чи правильно діяли білоруси, і що можна було зробити правильного, щоб ну, такого не відбулося, як відбулося в серпні 20-го року? Так, я зрозумів. У моєму житті вельми шанцую, що це для мене, як для політика. Не перша виборча кампанія, тим більше президентська. Я сам удільник усіх, як кандидат від місцевих, там районних, обласних советов у вибори, так само і парламентських, ну і так само я назиральник президентських виборів усіх років. Незалежно, де я потім знаходжусь, у будинку КДБ або на площі. Бо я маю великий досвід, і у гэтым годзе мне таксама пашанцавала быць назіральнікам з боку Светланы Ціхановскай. Так, канешне ж, ну гэта маё было рашэнне асабістае. Бо тут грала больш роля назіральніка. Я назіраў у школе 153, ліцэй нумар 2 горада Мінска, Ленінскі район, дзе вучылись мае дзеці. Дзе ў гэтым годзе закончыла дачка 153 школу. Я там вывучыў двух дзяцей, я веду ўсіх настаўнікаў, што 80% якраз тут на дварот. Там злыдні, фальсіфікатары, якія цалкам падыгрываюць гэтаму рэжыму. І што гэта натуральна ад іх дзеянняў залежыў вось гэты пачатак і развязванне вось гэтых дзеянняў, якія потым пачаліся. Яны просто насміхаліся над бацькамі сваіх вучняў. Яны просто здзекваліся вось гэтымі рашэннямі. Яны думалі, гэта адгуляецца, як і было. Не адгуляецца. Што ў першыню я заўважыў, калі мяне вынеслі з выбарчага ўчастку супрацоўнікі МВД, што на ганку і на тэрыторыі школу стаялі людзі. Якім стала гэта цікава? Бо звычайна ты выходзіш з выбарчага ўчастку, ну, прагаласавалі, нема нікога. А тут, ё-маё, людзі, вам нешта цікава? Вам нешта стала трэба? Людзі прачнуліся. Пазней беларусаў, і, ну, вы далей ведаеце гэта дзеянне. Я вам не буду распавядаць, што адбывалася местачкова характару, што адгрыбалі амапаўцы па поўнай у Ленінскім раёне, серабранка кожны дзень. Але прачнуліся побач з людзьмі нашыя суседзі. Хто крышку раней, хто крышачку пазней. Украіна якраз у тым баку, з тога боку, што прачнуліся таксама і не падтрымалі. Я вас выправлю трошку не пана Лукашэнку, а ката Лукашэнка. Ён не можа быць панам, альбо ён можа панам быць над катамі. Пан кат над катамі беларускага народа. Это Лукашэнка і ягонае атачэнне. Балабаў, Кубраковых і гэтак далей. Што прачнуліся, і Украіна таксама прачнулася і бачыла, што, ну, бо ўсе выбары яны падтрымлівалі гэтага дыктатара. Што ён перамог, ну да, былі некія фальсіфікацыі, але давайце бізнес і эканоміку весці з Лукашэнкам. І Украіна таксама пасля вайсковых дзеянняў вяла стасункі эканамічныя і палітычныя з Лукашэнкам. Гэта Зяленскі прэзідэнт, бо быў закуп і калёсных цягачоў, на базу якіх усталёўваліся там вайсковая тэхніка. Мы гэта успрымалі як мажлівасць украінцам абараняцца. Тобто мы лічылі гэта добра, мы дапамагаем братам, украінцам. Мы не ведалі, колькі гэта каштуе, але гэтыя машыны дапамагалі абараняць Украіну ад расійскіх акупантаў. Ну, зараз, як гэта эканамічна будзе развівацца, я не ведаю, але я кажу, што Украіна падтрымлівае Беларусь вялікай цудоўнай асобай, гэта міністрам замежных справ Украіны. Я не магу згадаць зараз прозвішча мята цудоўнага чалавека. Але гэта так. Ну і прэзідэнт Украіны, канешне, так падтрымлівае. Што яшчэ? Ну, прачнулась Украіна, прачнулась Еўрасаюз. Нашы суседзі найперш хутчэй прачнулись, Эстонія, Латвія, Літва, Польшча.
але прачнулись пасля візіту Светланы Георгіевны Ціхановскай, абранага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, прачнулись уся Европа. Бо некалі Португалія заявляла, мы там далёка, мы не ведаем, ну ладно, прагаласую. А зараз Португалія кажуць, бо ёй свой быў диктатур, быў свой диктат. Зараз краіны скандинавскія кажуць у падтрымку Беларусі. Зараз вымалёўваецца, вот на сённяшні момант, вымалёўваецца сітуацыя класічная і гістарычная, што низы не могуць ўжо жыць. Вярхі ўжо не могуць кіраваць, бо ўжо не толькі народ Беларусі, а павінен народ Украіны, народ Літвы, усе еўрапейцы звярнуцца да сваіх урадаў, абраных народам. Калі вы прытрымліваецеся канвенцыі правоў чалавека і дэмакратыі, то звяртайце ўвагу, што ў вашага суседа беда. І гэта як полымя можа запаліцца на нашай тэрыторыі. Што вярхі ўжо не павінны кіраваць па-старому і разам адзін аднаму дапамагаць ну, становиться больш креативними, больш пригожими, больш європейськими або самовизначеними народами. Ці треба можете далі задавати питання, так? Так. Скажіть, будь ласка, от які є перспективи вступу Білорусі якраз в Євросоюз? О, Євросоюз, хоч за... Я більше за себе скажу і за свою сім'ю, бо ми виїжджали в Євросоюз, як і в Україну. Ну, калі мы незалежныя краіны і прытрымліваемся дэмакратычных і еўрапейскіх поглядаў і будзем часцей тлумачыць сваім суседзям, сябрам ад школьнай парты, што такое Еўрасаюз, і паказваць натуральна прыклады жыцця сваіх суседзей, то Беларусі толькі эканамічна ну, трэба вось далучыцца, каб адчуць вось гэтыя каштоўнасці эканамічныя. Ну, мы ведаем, што мы гатовыя Еўрасаюз дапамагаць. Ну, як дапамагаць? Не кідаць людзей, а мадэрнізаваць новыя дасягненні, новыя пытанні. Беларусы хутка навучацца. Я лічу, што было б цудоўна адчуваць сябе адной з краін Еўразвязу, быць гэткай моцнай, з гонарам, ну, і карыстацца найноўшымі сучаснымі тэхналогіямі. Да, це добре. Бути багатими во всім, не тільки там. Да. Це, коротше, кажучи, що Білорусія має вступати в Євросоюз. Так. Тепер стосовно моя сім'я і моє родне, так, ми за той, щоб бути ще одною з країн членів Євросоюзу. А чи треба Білорусі вступати в НАТО? Ось, бачите, це вельми складане питання. Одне. Адзінае, што на першым шляху будавання сваёй краіны можна вывучаць, можна супрацоўнічаць, можна пераймаць нейкія новыя тэхналогіі з блоку НАТО. Бо мне, напрыклад, падабаецца, як створана вайсковае фарміраванне в Эстоніі. Это захист, по-перше, своих дворов, своих соседей. Это вельми дуже і масно. Это можно помацать одразу. Білорусь і НАТО, тобто Білорусь має співробітничать з НАТО з перспективою вступу, так? З перспективою вступу, ну, это не моє рішення, это принять повинен все ж таки... Ну, весь білоруський народ. Народ Білорусі, але беларускаму народу на працягу нейкага тэрміну часу павінны выступаць міністры абароны альбо прадстаўнікі войску, і войска павінна быць адданае, ну, з жаданнем служыць беларускаму народу, мець жаданне захищаць, бараніць беларускі народ. Бо зараз мы бачым войска, так, у Беларусі. Так мне такое войска не трэба. Дзе в уставе прапісана, мы павінны бараніць беларускі народ, мы бачым, што некая сотня балаклаўщикаў катуюць, збіваюць дзяўчат беларускі народ, а войска недзе там спіць. Альбо дзембеля спіць. Дык мне такой войска не трэба. Хай іх трэба разыгнаць. Альбо мне не трэба тыя ваенкомы з пузамі па 130 кілаграм, якія рішаюць служыць табе, не служыць, перадаваць нейкую энергію. Ну, это ўже ёбнутыя людзі, разумееце? Я не магу просто па-іншаму ацаніць, бо я не доктор. Я магу па-чалавечы сказаць, што гэта за людзі. Я таких военкомов ведаю привитание своему военкому Ленинского района. И ты имеет комиссии.
якія працуюць. Гэта на прыніжэнне годнасці і гонара маладых людзей. Таму, калі ваенком данясе... У нас теж така була проблема в 2014 році, але всіх тих воєнкомів під 130 кілограм всіх відправили на фронт. А з фронта поприсилали вже тоді людських воєнкомів. Відбулася така собі невеличка ротація у нас в Україні. Ось, трошки жиру стрясли. Ось, це я точно таке знаю. Так, добре. Тепер поговоримо про вплив білоруської діаспори на безпосередньо Білорусь. Чи може якось білоруська діаспора впливати на Білорусь? От. І, ну, чи продовжувати протести? От. Чи якось боротися з Лукашенком? Чи наразі це поки що не можливо? Чи можливо в якій мірі? Цудовне питання. Дякую вам велике, що ви згадали про білоруську діаспору, якая здавна уже живе і розбирається вельми добре у політичному, економічному стані, що відбувається у світі, підтримує нас. І саме головне про білоруську діаспору я б сказав. Зараз напропоновані перемови Світлани Тихановської для Уради Білорусі або для представників Білорусі, яку підтримали, я не можу докладні, не пам'ятаю, Україна підтримала ці перемови, будет так само, ну, казать за то, за будет, может выступить посередником, бо это обовязок Украины, что тогда Беларусь выступала посередником на перемовах с Российской империей по вертанию военнополонных из Украины, с России в Украину. Тому я, ну, хотел бы почуть, как Украина так само сказала, мы подтримливаем перемовы, не можем быть представниками-посередниками. Одиные, вот те представники диаспоры в свете, яны сегодня мают цалком право хотя бы быть назиральниками у гэтых перамовах і браць на сябе дужую адказнасць і патрабаваць таксама падтрымліваць, што перамовы павінны адбыцца і смялей мацней казаць, што яны гатовы альбо вярнуцца ў Беларусь, навучыць хаця бы беларусаў тым сучасным тэхналогіям, альбо вярнуцца ў Беларусь як інвестары. Бо мы ведаем, што шмат вывезена было грошай, альбо людзі зарабілі грошы, маюць бізнес добры, у Украины, Злучених Штатов Америки, может быть, Израиля, может быть, Украины, Евросоюза. Ну, нехай привозить, укладаются, инвестуют. Але яны неотъемная частка населения Республики Беларусь, великой белорусской нации. И ничто не повинно отбываться у Республики Беларусь без уделу белорусской диаспоры у свете. Хоть обдиматься, хоть нести позитив, хоть в кожном кроку, где я не могу только. Грубо кажучи, білоруська діаспора – це самі так, піонери білоруського патріотизму, правильно? Супер, погоджаюся, так. Туди виїхали як піонери, вертайтесь як піонери і показуєте, як жити, приклад. Добре. Ну і ще таке питання, воно всіх мучає. Як ви думаєте, скільки часу ще може протриматися пан Лукашенко? От. Чи є можливість його скинути, в принципі? Откажу вам одним жартом, не дождетесь, да? Нам отказ на це питання ні від кого. Ні від кого не дочекайтесь. О, нема отказу простого на банальне питання. У любым разі ми рухаємося правильно. Без зброї в руках, покуль что на сьогоднішній день, на сьогоднішню ситуацію. Як ситуація може змінитися? Я вам скажу простим відказом. Мені давно сніться сон, який шмат яким білорусам, що ми прочнемося однічі і просто почнемо цілувати цю білоруську землю. Почнемо обдиматися один з одним. Почнемо розуміти, що у нас інша країна. Любий сон і любі думки, які заражаються, це сигнал, я не ведаю, некий магічний, гэта ўжо ты свет, гэта можа быць адтуль пасылы. Але гэты сон ёсць. Гэта ці перажытак нечага, ці жаданні нечага фармуюцца ў галаве. І калі мы ўсе цалкам будзем думаць і імкнуцца да гэтага, то гэта будзе ці прыкату Лукашэнку, ці біската Лукашэнкі і яго сабак, яго вось гэтых лукашыстаў. Беларусь будзе вольнай, незалежнай. Конечно, мы разумеем, что каждый гэтага хочет як мага хутчэй. Давайте вось гэту агульную мару
наших соседей, Украины, Литвы, Латвии, Литвы, Эстонии, Польши. Давайте перетворим разом тогда, как мы хотим, как бы это справдилось. Как действовать, мы уже ведем. Список подрихтован. Допомагать один одному, подтримливать один одного. Ну и робить каждый у своей краине, робить то, что может нас до этого наблизить. До свободной, незалежной, европейской. Така, ну, грубо кажучи, паралель проводиться. Перший український помаранчевий майдан з 4-го року, так. І оці події в Білорусі з серпня 2020. Тоді в Україні теж ходили і беркуту там у цівку гвинтівки вставляли, це, квіточку вставляли. Ось, і, ну, ніхто нікого не бив, те все, просто собі кричали, танцювали, ось, нічого не було. А от вже майдан, який був через 10 років, там вже били, кидали бруківку, доходили до зброї, ось. Тобто я розумію, що десь пройде певний час, і білоруси, ну, спочатку вони квіточки у гвинтівки будуть засовувати, а далі будуть брати бруківку, будуть братися зброєю, щоб скидати Кату Лукашенка. Я вас зрозумів, але скажіть, калі ласка, помаранчевий майдан у яким році був? 2004 рік, 21 листопада, на архістратига Михаїла. Ось. У 2006 році були президентські вибори єдиного кандидата від демократичних сил у Мілінкевича. Угу. Так само створився намітове містечко. Угу. І думали, гадок, тобто білоруси взяли приклад з України. Угу. Потім у вас відбулися вибори у 2014 році, у нас у 2020. Я вам малюю паралелі. Ми бачили, як катували, забивали ваших громадян. Але я вам признаюся, що коли відбувалися події на вулиці Грушевська, то частка київлянів даже або робила вигляд, що нічого не ведує, що відбувається у Києві. І ось тільки натурально... А данные такие люди с Заходу, как бы вы ни казали, но ну, мы лечим, что вы поймете. И у вас на пляце были герои не только Украины. Так, мы же ведаем, так, Небесную Сотню? Так, Белорусь. Чьи прозвища, какие национальности? Белорусы были, молдаваны. Армяне, так? Да, армяне, да. Ты самый армяне, правильно? У Нігоян он один из первых. Сегодня... Ну вот, так. И наш белорус Михай Железниченко. Да. Бывший там. Тому у Беларуси зараз такой можливости нема. Может быть, некий дух бы принаталяв, как присутничали представники Джорджии, и Армении, и Украины. И это бы натхняло. Але белорусы разумеют, что ну, брать зброю давайте покуль что дипломатично. Бо ми ведаємо кожну тих ахвяру. Це не тільки забитые чоловіки, это еще покалечені сім'ї, люди. Я не ведаю зараз, як ці всі живуть дідок добре, як некоторые олігархи або депутати протягують життя в Україні. Ці всі потерпіли, ці всі герої Майдану вучаться, отримують пенсію, підтримку держави, мають можливість взяти кредит у банку і жити добре. Добре. Що ви хочете сказати на завершення? На завершення. Давайте. Сумовуючи оце все, що ми з вами сьогодні поговорили. Кепська почув, трошки сувість підвела. Кажу, що ви хотіли би сказати на завершення? Підсумовуючи все сказане. От, які перспективи Білорусі взагалі? Ось. Перспективи Білорусі взагалі, повторюся. Быть добрыми соседями, как незалежной краиной, вольной краиной, без никаких союзов с Российской Федерацией, без никаких союзов с Россией. Быть добрым соседом и чувать, что на подне есть сосед, как Украина. Ведать, что на Заходе есть чудовные соседи. И что на Усходе, ну мы дочкаемся этого момента, что... Там так само люди знайдуть свой розум у головах и будут імкнутися до того. Самое главное, чим больше, что мы с вами, історичні сусіди,
якія павінны адзін аднаго падтрымліваць, дапамагаць, разумець адзін аднаго, не абражаць ніякім разе і прымаць кожным разам бок свайго суседа. Разумна, абдумана знаходзіць аргументы, дзе падтрымаць, дзе выказацца за. Браць на сябе ініцыятывы, тым больш што вы ўжо моцная краіна. Не кідайце нас, мы ўсе разам, тым больш што гісторыя абавязвае. Вялікае княства літоўскае таксама калісьці вызваляла і Украіну, так, да сініх водаў, ад імперыі там ці асманскай, ці гэтым. Таму ось тая падтрымка, якую мы адчуваем ад вас, бо мы больш яе адчуваем і ад Літвы, але мы ведаем, што і вы нам дапамагаеце. Толькі саюз вот паміж намі. Толькі братэрскія стасункі, братэрскія адносіны. Толькі зноў любоў і імкненне да лепшага, без зброі, без гвалту, без катаванняў, без крыві. Добре, дякую. З нами був... А сльози тільки від радості, від відчування братерства. Добре, з нами був пан Олесь Толстика, от із Литви. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте те, що, і задавайте питання на наступну зустріч. Все, до зустрічі, хай щастить, до побачення. Слава Україні!